Я хачу гэта. Ты павінен гэта зрабіць. Не, ніколі. Я рэжысёра не кат. На маёй пляцоўцы ніколі не праліецца сапраўдная кроў. Я пацыфіст і супраціў усялякага гвалту ў любой яго форме. Тое, што ты хочаш злачынства і перад чалавекам, і перад Богам. Тое, што я хачу, праўда. А ты баішся праўды і таму ніколі не зможаш ствараць мастацтва. Падробкі пад яго, імітацыю, так. Мастацтва ж патрабуе крыві, болю, праўды жыцця, пакутаў, ахвяры і ката. Так, як яно і адбываецца ў жыцці. Як я змагу сыграць боль, калі мне ніколі не балела. Мяне ніколі не катавалі, не білі бізуном, не прабівалі цвікамі. Хто я такі, каб іграць чалавека, які прыняў сябе Бога? Распні мяне, па-сапраўднаму, пакарай мяне бізуном, так, як каралі яго. Колькі там патрабуецца удараў? 40. Херня. Калі я падохну, туды мне і дарога. Я і так у любы дзень магу памерці, на машыне разбіцца ці ад п'янкі адкінуцца. Ды шмат чаго яшчэ можа здарыцца. Але ж вось, не здараецца, усё жыву, як бачыш. Значыць, угодны я тут Богу, нешта я яшчэ не драбіў на зямлі. І калі ён забярэ мяне зараз такім чынам, гэта будзе яго воля. Разумееш, ты ж вернік, як ты можаш пайсці супраціў волі Бога? Волі Бога няма на тое, каб катаваць тваё цела. Паўла вымавіў гэтае слова і змаўчаў. Ёсць, на гэта ёсць мая воля. Гэта я загадваю табе. Распні мяне, не пярэч мне, бо страшны лёс праклятых, тых, хто ідзе супраць мяне. Ён раптам выдохнуў і спыніўся. Паўла з жахам глядзеў на яго. Вар'ят! Прамільгнула ў яго галаве думка. Што ён кажа? Ён і сапраўды лічыць сябе Богом. Але ж разам з тым, аднекуль глыбока, з нетраў яго душы, у ім пачало ўзнімацца спакушэнне. Нейкі вялікі змей быццам багортваў яго кольцамі. Зрабі гэта. Чуў я нягромкі, шэпчучы голас, жаночы, мяккі, сумны. Не пярэч, і замест славы зямной ты атрымаеш славу нябёсную. А калі ён памрэ? Разгублена вымеў Паўла, быццам бы самому сябе. Не памрэ, ён набудзе жыццё адвечнае. Голас раптам сціх, і мгненне ён стаяў разгублены, быццам вагаючыся, а потым рашуча вымовіў. Я распну цябе, Мікеле, і загадаю перад гэтым даць табе 40 удараў, як ты хацеў. Лічы, што я пілат, а ты, хай ты Бог, але ж тут на зямлі ты добравольна ў маёй уладзе. І тут я твой Бог, і твой рэжысёр. Кіно раблю я, ты ж Бог у плоці, тут толькі гулец. Памятай пра гэта. Вось і добра. Вымовіў ён. Вось і пагадзіліся, калі адбудзецца пакаранне. Зараз. Паўла паціснуў плячыма. А што цягнуць? Увесь рэквізіт тут, і адлупцаваць цябе пары дзялоў. Шара-белая пад спакотным сонцам. Увечары ў ранку сцены джабеліны набывалі буйства колераў, ад сіняга да густа-ліловага, залатога і чырвонага, ствараючы сюррэалістычны пейзаж, эйфарыю дурнога сну. Заліты бетонам вар'ятам мастаком горад, праз намаганні і арганізатарскі геній Паўла, які сапраўды нельга было недаацэньваць, стаў лакацыяй, годнай найбуйнейшых тэатральных падмосткаў. Яны доўга плукалі па бясконцых лабірынтах вуліц, кіруючыся картай, якую ім перадалі ў мясцовым турыстычным бюро. Месца, дзе Паўла хацеў здымаць пакаранне, месцілася на прасячэнні вуліц на ўскрайку блога горада, нагадваючых высахлае рачнае русло праміж бетонных каньёнаў, і само па сабе ўтварала крыж. На гэтым бялюткім, залацістым адценнем бетонным крыжы усталявалі крэпкі драўляны слуп, абломак балкі, знойдзеную ў наваколлі. Шурпаты і падраны часам, ён быў абламаны зверху, і было страшна ўявіць тую моц землятрусу, якая магла яго расчапіць і абрынуць. Пэўна, гэтыя бетонныя склепы ўтрымліваюць колькасць целаў, падумалася яму, якія ссыхаюцца пад імі, утвараючы пустоты. А можа, там нікога і няма, акрамя асыпаўшыхся камянёў. Але ж каму прыйшла на ум такая ідэя, і што было ў галаве гэтага чалавека? Закансерваваць час. Пэўна, гэты горад быў дарагі яму, вырашыў ён. Дарагі нечым, што было настолькі каштоўным, што патрабавала многіх тонаў бетона і ўсясветная слава дзеля праслаўлення гэтага, невядомага нікому, істотнага толькі для мастака нешта.
Ці быў той асабліва пранізлівы захад, ці лазурная раніца ў дзяцінстве, ці зграя голубей, узняўшыся ўгару над крышамі, ад якой балюча забілася сэрца. Ці, можа, у адным з гэтых дамоў пад бетонам захавалася цень яго даўняга кахання, якая-небудзь златакудрая Беатрыча, якіх на свеце насамрэч не бывае. У кожнага з нас ёсць свой горад, закансерваваны час, дзе пад тоўстымі слаямі каляровага бетону б'ецца жывое сэрца памяці. Ён стаяў пасярод бялюткіх шурпатых сценаў, якія разбягаліся ад яго лабірынтамі, і чакаў. Распрануты па пояс, у бруднай павязцы на сцёгнах, пасля тыдню вязніцы, са зблытанымі гразнымі валасамі, якія адрослымі пасмамі падалі яму на плечы, з няголенай барадой, чорнай, калючай і такімі ж вуснамі. Нічога ў ім не нагадвала таго прыгожага, дасканала выгаленага і прычэснага Хрыста з мяккімі хвалямі залатых валасоў і ўзнёслым позіркам прыгожых блакітных вачэй. Яго вочы былі страшнымі, чорнымі ад пабояў і стомы, вусны запякліся, шчокі ўваліліся, новая грымёрка пастаралася. Сандра сышла невядома куды. Паола пра гэта нічога не казаў, і так яму было лепей. Усё ж здарэнне з ёй пакінула шнар у яго памяці. Шлёндрай яна насамрэч не была і сапраўды яго кахала. Толькі ён не кахаў яе, а кахаў іншую, і таму шчыра ёй спачуваў. Але ж нічога не мог для яе зрабіць. Слуп перад ім выглядаў неяк няўразліва, буднічна. Старая дзеравяшка, да якой можна было б прывязваць коняў. А цяпер вось прывяжуць яго. Зафіксуюць яго запясці надзейна рэмнямі, прыцягнуць да жалезнага круку ўверсе, прывяжуць як таго коня, жывёлу, якая пазбаўлена ўсялякае волі, і як бы яна не намагалася, не парве вяроўку. Ды ён і не намагаўся яе парваць. Сюды прывёў яго Бог, дакладней, ён сам. Гэты слуп быў зараз нечым самым істотным у яго жыцці. Веха, мільны камень, недзе паміж нараджэннем і смерцю, якая мае быць не адбыцца менавіта з гэтага моманту. За гэтай вехай няма смерці, а ёсць нешта невядомае, бясконцасць, у якую так страшна зрабіць крок. Раптам па яго спіне пабег пот. Ён не баяўся болю, а яго, гэтага невядомага, ён баяўся. Дужа важным для яго быў гэты крок у нясмерці. А калі сапраўды ён набудзе адвечнае жыццё, ці зможа ён вярнуцца з яго за ёй, ці не згубіць яе ў нейкім новым бясконцым пекле існавання і неіснавання, але ж ён абяцаў ёй вярнуцца. І сюды ён не паміраць прыйшоў, а набыць жыццё адвечнае, а не смерць адвечную. Адсюль ён сыдзе пераможцай. Ён заўсёды перамагаў, бо ў яго не было іншага выйсця, як не будзе яго і цяпер. Ды і нічога страшнога тут няма, усяго толькі 40 удараў пугай. Конь ці волы не столькі трываюць, і нічога, а ён чым лепш ці горш. Літоўскі бык. Ён успомніў яшчэ адну сваю мянушку. Колькі сіх у яго было, і пад кожнай пакінуў ён супярэчлівую славу. Адное радавала, як хлусаць і трусы яго ніхто не памятаваў, ні ворагі, ні сябры. Ён рашуча зрабіў крок наперад, да слупа, і працягнуў уверх рукі. «Вяжыце!» – коротка вымавіў. «Няма чаго губляць час, яго ў мяне нешмат». Загудзела, запрацавала камера. Да яго падышлі жаўнеры, насамрэч памочнікі Паола, пераапранутыя ў рымскае адзенне. Яго кісці хутка зафіксавалі ўверсе, і ён прысланіўся тварам да слупу. Першы ўдар абрынуўся на яго, страшны, моцны, такі, якога ён не чакаў. Ён разумеў вумом, што гэта будзе балюча, і неяк праганяў ад сябе гэтую думку. Ён жа мужчына, патрывае. Падумаеш, бізун. Яго цяглы сціснуліся, спіна напружылася, стала нібыта каменнай. Мяса пераўтварылася ў адзіны плотны, пругкі слой, гатова абараняць тое, што знаходзіцца пад імі, не шкадуючы сябе. Цела працавала само. Яно ад яго болей не залежала, як і ўдары бізуна, наступны з якіх агарнуў пякучым полымем яго спіну, лізнуўшы рэбры. Ён сціснуў зубы, каб не ўскрыкнуць, але ж яго выдах неяк сам пераўтварыўся ў глухі стоган. З такой эмоцыяй з-пад удараў бізуна вылетала з лёгкіх паветра. Удары сыпаліся на яго адзін за другім,
І разам з імі ў ім пачало прачынацца вар'яцтва. Яму хацелася знесці, выдрыць зямлі гэты слуп, разарваць тых, хто б'е яго, раскідаць на кавалкі, рычэць, як дзікаму загнанаму ў пастку звяру, які хапае кольі і дзіды зубамі, страціўшы розум ад ахапіўшых яго болю і лютасці. Адрэналін у яго крыві зашкальваў, і, можа, ён бы і вырваў з каранём гэты слуп, ці парваў рэмні, але ж усё гэта было не па сцэнарыю. І галоўнае, гэта пазначала, што ён не вытрымаў, не здолеў выцерпець пакуты, якія так пакорліва пераносіў той. Ён наогул не прывык цярпець, не ведаў, як гэта скарацца. А цяпер яму прыходзілася. Ён дабравольна аддаў сябе на пакуты, і яму, чалавеку, гэта было агідна. А наколькі ж гэта было агідна Богу, які мог бы адзіным рухам скінуць з сябе гэты сусвет, як надакучлівага мураша. Але ж Бог трываў. Таму будзе трываць і ён. Разам з болем яго ахапіла смага. Страшэнная, бо сонца паліла ў самым зеніце, і разам з крывёю ён страчваў і ваду. Вадкасць, кроў і пот хутка пакідалі яго цела, і па спіне ўжо беглі не струменьчыкі, а цэлыя буйныя крыніцы. Патокі, збіраючыся ў чырвоную лужыну ля стопаў. Раптам катаванне спынілася на імгненне. Ён ужо не лічыў удараў, вырашыў, што так будзе лепей. Трэба было фокусавацца толькі на болю, на ім адзіным, каб розум ачысціўся ім, а праз розум таксама і душа. Усё ж, у пекле пакаранне бясконцае, але ж і там душа працягвае думаць аб Богу. Бог сыходзіць у душу ў пекле праз боль. Ён ёсць боль, і там ён міласцівы і жаданы. Аднак імгненне цішыны ў пекле хутка абарвалася, і раптам яго спіну апаліў боль такі жудасны, што ён не стрымаўся і ўскрыкнуў. А потым наогул не стрымліваў скрыкаў, якія пераўтварыліся ў нейкі роў звар'яцелага звяра. Рымская плець з уплеценымі ў яе кавалкамі жалезя біла яго па спіне, плячам, нагам, вырываючы кавалкі з пасечанага бізуном цела, паглыбляючыся да самых костак, рассякаючы мышцы і жылы, робячы пакуты страшэннымі, нечалавечымі. Яму пашанцавала, што за яго браёй мышцу нялёгка было прабіцца да костак ці глыбокіх нерваў і жылаў. Але ж тое, ва што пераўтварылася яго скура, і мяса пад ёй ён нават баяўся ўявіць. Паола намерваўся нанесці яму ўсе 40 удараў, як яны былі нанесены Хрысту. Пэўна, ён зусім страціў жаданне прэзентаваць гэты фільм для шырокай публікі. Хто ж будзе на такое глядзець? Яго не дапусцяць недаводнага фестывальнага паказу. Няма такога рэйтынга, які мог бы абазначыць пакуты жывога чалавека, хоць і дабравольнае. Раптам яго накрыла думка. З самага пачатку Паола не жадаў удзельнічаць у паказах. Гэты фільм не прызначаны для шырокай публікі. Біблейская гісторыя ў стылі снаф, жудасны рэалізм, фільм, у якім паказваюць рэальныя пыткі, рэальнае забойства. Той, хто заказаў яму гэтае кіно, добра яму заплаціў. І з цікавасцю будзе назіраць, як будуць катаваць Мешыаха, які возамніў сябе Богам. А можа, ён, гэты дзіўны глядач, жадае пабачыць, ці адбудзецца насамрэч уваскрошанне, як Бог у пасмерці выглядае да крыжы, ці рэальнае яго цела, альбо гэта толькі фантом, і сапраўды Бог стаіць побач і смяецца, і з самога сябе, і з гледачоў, і з катаў, і са ўсяго сусвету, які дагадвае адну вялікую бязглуздую камедію. Ён сціснуў зубы і напружыўся ў апошнім намаганні стрываць боль і дрыж цела, якое раптам стала яму непадуладным. Але ж удары болей не сыпаліся, яны спыніліся. Паола нячутна падышоў да яго. Разам з ім яшчэ нехта, хто нябачны, асцярожна абцёр мяккай тканінай яго раны і нанёс на іх нейкі спрэй, пэўна, з антыбіотыкамі. Забіваць яго не збіраюцца, нарэшце, пакуль. Навошта ён на гэта пагадзіўся? Аддаў сябе ў рукі Богу, адказаў ён сам сабе. Ты Бог, Паола, хрыпла вымовіў ён. Не, адказаў той, ты Бог, я толькі дапамагаю табе асэнсаваць гэта. Хто цябе паслаў? Прохрыпеў, дакладней прарычэў ён, намагаючыся парваць вяроўкі. Цяпер яму хацелася вызваліцца як мага хутчэй. Ён, проста адказаў Паола, той, каго паслаў Бог. Бог паслаў яго да цябе, каб ты вызваліў сябе самога. Д'ябал папрасіў мяне зрабіць гэта. Той, хто абуджае душы, каб яны не паснулі, распальваючы вагонь пакутаў. Ты, дзіця Адама, адамант, крышталь, які адлюстроўвае ў сабе бясконцасць.
Разбі себе, Міхал, хоць гэта і складана, разбіць дыямант, аднак ты можаш, ты гэта ведаеш. Дзе яна? Раптам яго голас стаў ціхім, быццам бы задушаным. Што вы з ёй зрабілі? Яна тут, у бяспецы. Ён нічога не зробіць ёй, не мае права, бо гэта павінен зрабіць ты сам. Солнце зашлося атомной вспышкой, огромнистым шаром по миру свет. Я палила его своими променями. Он лежал на земле, на пыльном бетоне с кровавленной спиной. Нехто подложил под яго белый кавалок полотна, на яким отпечаталось его тело. Здаецца, ён страціў прытомнасць. Паула і іншыя нахінуліся над ім, гледзячы заклапочана. Дзе яна? Прастагнаў ён. Яна ў вагончыку. Бо ж ты забараніў ёй глядзець. Я пакляўся табе, што яна не ўбачыць тваіх пакутаў. Толькі на экране ў кіно, калі пажадае. Гэтае відовішча не для жанчыны. Ён слаба павярнуў галаву. Раптам сабраўся і сеў, а потым устаў. Дзе крыж, Паула? Я гатовы. Кальварыя чакае збаўцу. Нясіце крыж. Выкрикнул Паула громко и неяк нават люто. Ты гатовы, збаўца? Пліва асведаміўся ён. Гатовы. Ён павёў скрываўленымі плячыма, распраўляючы суставы, пакруціў зацёклыя кісці. На яго накінулі нейкае рыззё, хламіду, якая хутка прапіталася крывёю. Патыбулум давіў на плечы, выклікаючы страшэнны боль у пасечаным целе. Але ж ён ужо прызвычаіўся. Неяк яму стало ўсё роўна, і боль пераўтварыўся ў нешта звыклае, нават роднае і знаёмае. Раптам ён падумаў пра яе, як яна атрывала боль. Для яе боль быў нечым, што стварала істотную частку яе жыцця. У яе часта нешта балела, галава, жывот, раз у месяц балеў жудасна. Яна магла ляжаць на ложку цэлы дзень, скручыўшыся ў камочак. Яму было да слёзаў жалка яе, але ж яна слаба усміхалася і казала, што гэта нармальна. Так яно ўва ўсіх жанчынах заўсёды. Страўнік балеў, давяла сябе сваімі дыетамі, нервамі і ванітамі. Тое, што для яго ў сэксе было адной асалодай, для яе было найперш найбольш болем, хаця і асалодай таксама. Усё жыццё яе нехта біў, ці гвалціў, ці і тое, і другое адразу. І ён не выключэнне. Хоць ён кахаў яе так моцна, што забываўся на самое сябе, нават і на тое, што ён Бог. Яна прызвычаілася і пачала жадаць гэтага, знаходзіць у гэтым нейкае хворае задавальненне. Апынулася так, што гэта адпавядала яго жаданню дамінавання і прычынення болю. У гэтым яны супалі, як і шмат у чым яшчэ. Супалі так моцна, што зразумелі, што дагэтуль не існавалі, што былі паловамі аднаго вялікага цэлага, сліліся так дасканала, што Ева выйшла назад у рэбра, і Адам стаў сынам, далучыўся да гайца. Ён казаў ёй не глядзець, але ж цяпер прагнуў, каб яна апынулася тут з ім побач. Яму раптам стала так блага і самотна, як ніколі. Быццам бы ён апынуўся адзін на свеце, як кінутае дзіця, якое пазбаўленае мацярынскіх грудзей. Сэрца працінуў моцны боль, такі, быццам бы ў яго ўсадзілі дзіду. Ён нават спыніўся і атрымаў пісуна ізноў, пахіснуўся і ўпаў. Сам па сабе так атрымалася. Камера наехала крупным плянам, ён яе не бачыў. У яго вачах пацямнела. Сонца стала непераносна яркім. Раптам на сваім твары ён адчуў нечыя прахалодныя рукі. Нехта прыкладаў да яго вільготную тканіну, праз якую ён не мог бачыць, але ж ён адчуваў пах. Гэта быў яе пах, які ён ні з кім не пераблытаў. Ён адчуваў на сваім твары яе рукі і лавіў іх вуснамі. Як цяпер яму была патрэбная яна. Болей, чым вада, болей, чым воля і болей, чым самое жыцце. Ён нічога не жадаў, акрамя яе, абняць, прыціснуць да сябе, схаваць твару яе на грудзях і заплакаць. Ад болю і жалю да яе, да самога сябе і да сусвету наогул. Нарэшце ён здолеў неяк усняцца і накрыў яе руку сваёй. Яе маленькая кісць апіралася на зямлю побач. І ён затрымаўся за яе, як за апошняе імгненне пераходу ад жыцця невядомае. Яна глядзела ў яго твар вачыма поўнымі болю і нешта ціха казала, так, што немагчыма было пачуць. Праз шум марскіх хваляў у вушах ён адчуваў. Ты вытрымаеш, ты Бог, каханы, я гэта ведаю. Яе словы ціхія сталі раптам гучней за самы гучны звон, які толькі гучаў пад небам. Яны разарвалі яго, ён быў для яе Богом. А кім ён яшчэ мог для яе быць? Бог, любая. Ціха адказаў ён, гледзячы яе скажаныя болем вочы. Я Бог, каханая моя, я ўваскросну, ты не плач. Я ўваскросну і вярнуся да цябе. Абяцаю. Яе адцягнулі ад яго, а яго снялі. Груба, штуршком падкінулі і паставілі на ногі. На спіну палажылі патыбулу, і ён, прыгнуўшыся, крочыў наперад. Астатні шлях даўся яму ўжо неяк няпрост, так што было нецікава. Ніхто не дапамагаў яму, ніякага Шымона Кір'яніна. Ды народу наогул вакол было няшмат. Вузкая вуліца не давала сабрацца натоўп. Толькі жаўнеры і ён. Невялікая кучка рушыла іх, маніла ззаду.
Так что нешмат трудно апынулася на Галгофе. Неяк буднічна яны палажылі патыбулам на зямлю, прыбілі пракладзіну да кружу, а потым ён сам па захаду лёг на дзеравяны брус, раскінуўшы рукі. Кісці крэпка прамыталі вяроўкамі, як і стопы. Ён ляжаў і глядзеў у неба. Неба было высокім і чыстым. На ім плылі аблокі. Спіна ўжо не балела, гарэла, быццам бы на ёй смажылі яго самога. Удар молотам па цвіку далоні абудзіў яго, але ж боль быў хоць і моцны, аднак пераносны. Аднакратны рэзкі боль ад удару, працянуўшы далонь. Другая далонь рэфлекторна зжалася, адгукнуўшыся на стук молоту. Цвікі не былі вялікімі, ці то Паўла пашкадаваў яго, ці то каб не разарваць далонь. Ён чытаў, што прабівалі запясце, аднак яно было туга перакручана вяроўкай. Няма куды там было гэты цвік убіць, таму ўсё ж далонь, адзначыў ён пра сябе. Наступныя два ўдары па стопах усё ж вырвалі з яго грудзей крык. Глухі паўкрык паўстогн. Вось і ўсё, катаванне скончылася. Цяпер павінна была надысці смерць. Крышу знялі, і ён апынуўся высока над натоўпам. Стаяў, раскінуўшы рукі, і глядзеў далечыню над галовамі. Ён увесь быў пакрыты спечанай крывёй і пылам. Рукі і ногі дзіка балелі ад кожнага руху. Добра, што ён стаяў на драўлянай прыступачцы, да якой яго стопы былі пракалочаныя цвікамі. Стаяў надзейна. Так і сапраўды можна прастаяць некалькі дзён, пакуль не звар'яцееш ад смагі і болю, ад чарвей скрабучых у ранах, якія ядзяць цябе нажыва, ад мухаў і крумкачэй, якія абдзіраюць твой чэрап, паглыбляюцца клювам вантробы. Аднак крумкачэй варта настойліва адганяла, яны маглі забіць хутка. Таму пакуты на слупе з расцягнутымі рукамі пад пякучым сонцам паступова пераўтвараліся ў нешта непераноснае. Сонца паліла, неба было чыстым, і Бога ў ім не было. Ён апынуўся нейкім накшталт рабоў Спартака, проста злачынца, асуджаны на смерць, які абавязкова пакутніцкі памрэ. Раней ці пазней, гэта як пашанцуе, 3 дні, а на 3-й дзень ён павінен воскроснуць. Як там было па сцэнару? Ён павінен быў выкрыкнуць «здзейснілася» і павесіць галаву на плячо. І раптам ён зразумеў, што так хутка ён не памрэ. Ніякага «здзейснілася» не будзе, а будзе жахлівая доўгая пытка пад палячым сонцам, калі ў выніку ён звар'яцее ад пакутаў. Дзідоў бок цяпер здавалася яму міласэрным падарункам. Ён апусціў позірк. Яна стаяла ў натоўпе. Маленькая фігурка ў чорным, з распушчанымі валасамі, з блытанымі, запыленымі, зліпшыміся ад яго крыві. Стаяла і моўчкі глядзела на яго вачыма вялікімі ад яго болю. «Я ж тут дзеля цябе!» Хацелася яму выкрыкнуць ёй, але ж раптам ён зразумеў, якое глупства зрабіў. Ён не павінен быў даць сябе схапіць, даць сабе памерці, стаць жывой іконай, учалавечаным Богам. Ён жыць быў павінен, жыць, нягледзячы ні на што, дзеля яе, дзеля свайго народу, дзеля ўсяго сусвету. Ён столькі яшчэ не сказаў. У ім засталося столькі ведаў, непераданых людзям. І што? Што ён стаіць тут прывязаны? За якія такія грахі? Чыі? Даў сябе схапіць і цяпер вісіць тут, як падла. А яна там, унізе. Ян абдымае яе, Джаванне. Ён атрымаў гэтыя бумагі, аналіз. Прачытаў і сунуў кішэню нагрудную. Ён заўсёды гэта ведаў, што так яно і ёсць. Сусвет пакаціўся колам перад яго вачыма. Ён страсянуў галавой. «Летыцыя!» Яго вусны вырухнуліся. Яму казалася, ён вымавіў пра сябе, але ж атрымалася ўслых. Яна кінулася да слупа. Паўла зварухнуўся. «Знята!» Нарэшце выкрыкнуў ён. «Здымайце, хопіць, Мікелі, ты ўваскрос, хопіць пакутваць і табе, і нам усім!» Ён казаў ёй не глядзець, але ж яна глядзела. Глядзела ўвесь час, хаваючыся на тоўпе за спінамі людзей з камерамі. Кожны ўдар бізуна адгукаўся болем у яе целе, быццам бы гэта білі па ёй самой. Яна да апошняга не верыла, што яны гэта зробяць. Зробяць фільм сапраўдным, з усімі пакутамі, так, як яны адбываліся насамрэч. Думала, будзе нейкі хітры грым, але ж зразумела, так не зробіш, не сыграеш. Толькі праўда годная называцца тым, што завецца мастацтвам. Казалі, што Мікеланджела забіў дзеля праўды раба. Цяпер яна верыла, што так яно і было. Што значыць лёс чалавека перад вечнасцю вобраза? Тленнае саступае ідэальнаму, вяртаючыся да першавытокаў формы. Кожны ўдар бізуна па целу быў мастацтвам. Кожны яго глухі стогн, ускрык яго плоці. Мастацтвам было самое жыццё. Сусвет быў велічным палатном, на якім разгортвалася драма жыцця і смерці. Ёй хацелася наблізіцца да яго, але ж яна не магла. Стаяла ў глухой адзіноце сярод натоўпу і паўтарала шэптам: 1, 2, 3.
Так яна адлічыла до 30, а потым бізун змяніўся на плець металічнымі кавалкамі джаламі. Яго спіна, ногі, плечы пераўтварыліся ў сапраўднае месціва з крыві і мяса. Брызкі крыві даляталі нават да яе, яна бачыла іх на сваіх руках, адчувала на губах. І ў той жа час разам з болем яна адчувала гонар. Яна ганарылася ім, тым, што ён здолеў зрабіць гэта, што ўсё сваё жыццё ён жыў так, як зараз, не шкадуючы сябе, паліваючы ўласнай крывёй кожнае палатно свайго жыцця, аддаючы сябе поўнасцю, шарсцю усяму, што ён рабіў, да вар'яцтва, да пантанасці, так, як ён кахаў яе, не шкадуючы ні яе, ні сябе, руйнуючы, каб будзіцца разам. Господи, прабач грахі сыну твайму чалавечаму, ціха шаптала яна. Увайдзі ў яго, узнімі яго, напоўні яго сабой і прыцягні мяне праз яго да сябе. На шляху да кальварыі яна здолела да яго прабіцца і абцерці твар вільготным рушніком, які цяпер скамячны трымала ля сэрца. Тканіна хутка высохла, на ёй застаўся адбітак яго твару, яна прыціскала яго да вуснаў. Калі яго прабівалі, яна закрыла вочы, бо разумела, што яе розум не вытрымае, яна канчаткова скоціцца ў бездань вар'яцтва, з якога ёй не будзе выйсці. Яе хвароба давала аб сабе знаць, яна разумела, што не была здаровая. З сабой нармальнай яна станавілася толькі калі пісала. І калі была разам з ім. Астатнія часы ж пераўтвараліся для яе ў нейкую бясконцую чаргу трысненняў і працвярэжанняў, якія былі толькі фазамі трыснення. Перш за ўсё, яе турбавалі ўспаміны. Яны рабіліся ўсё больш дэтальнымі, катавалі яе, залівалі, затаплялі, набывалі плоць і кроў і паўставалі вакол, намагаючыся адградзіць яе ад усіх і нават ад яго, толькі ён не даваў ім, вціскаючы стары боль новым. Яна з нейкай вар'яцкай радасцю жадала ад яго ўсё большых здзекаў і катаванняў, якія станавіліся для яе больш жаданымі, чым віно для прапойцы, бо яны спаталялі смагу яе душы. Ён катаваў яе праз любоў, а тыя яе не кахалі. І цяпер усё тое, што яна рабіла для іх, яна жадала рабіць для яго. Так, і нават болей, значна болей, бо сапраўду яе адданасць яму была бясконцай. А яшчэ яна ведала. Папера выпала з яго кішэню, калі яна развешвала адзенне, разарваны канверт з адрасам клінікі. Яна паглядзела і ціха паклала яе назад. Нічога цяпер не было істотным. Вакол яе грымеў навальнічны гром. Яе розум быццам працаваў на ўсе 100% загрузкі сваіх магчымасцей. Яна бачыла з усіх бакоў і чула ўсе магчымыя і немагчымыя галасы. Галасы д'ябальскія, галасы анёльскія. І ўсе яны казалі ёй аб ім, адзіным, хто быў тут дзеля яе, быў тут з ёю, хто цяпер узняўся дзеля яе на крыж і хто дзеля яе пакутваў. Яна стаяла і глядзела на яго нядрыўна, быццам бы яе позірк мог перадаць яму нешта, нейкую моц, якая сапраўды магла пажывіць яго. Яна не бачыла, як яго вусны врухнуліся, але ж яго голас яна пачула. Летыцыя! Гэта прагучала так нечакана балюча і разгублена, быццам яе клікала ў лесе, згубіўшыся дзіця. Забыўшыся на ўсё, яна кінулася да гэтага слупа. Што будзе далей, яна не ведала і не жадала ведаць. Ці гэта было па сцэнарыю, ці мела гэта нейкі сэнс наогул. Ёй было ўсё роўна, ён клікаў яе, і яна прыйшла. Яна ахапіла слуп рукамі, пацягнуўшыся да яго знятым тварам. «Я тут, кахана», — ціха вымовіла яна, «я тут. Ці ты чуеш мяне? Ці ты мяне бачыш?» Яна не магла дацягнуцца да яго. У яго ўзнялі недасяжна высока, але ж адтуль, з зямлі, ён яе пачуў. «Дзяўчынка моя», — мовіў ён. Яго вусны ледзь рухаліся. «Нічога не бойся, я сыйду да цябе. Смерці няма, каханая. Я Бог, я гэта ведаю». «Знята!» — пачуўся голас Паўла. І ў апошняе сваё імгненне на дрэве, перад тым, як яму спусціцца, ён убачыў. Далёка, за спінамі і галовамі прысутных, крыху далей ніжэй на пагорку, нябачная знізу стаяла высокая постаць у чорным, у худдзі закрываючым твар. Быццам бачыўшы яго позірк, чалавек узняў галаву і адкінуў з яе капюшон. Мілаш, ён пазнаў яго адразу. Ён глуха застагнаў. Вялікая лесвіца ўзнялася, і па ёй узняўся чалавек, які асцярожна пацягнуў пласкагубцамі з яго рукі вялікі цвік. І тут ён не вытрымаў, свядомасць нарэшце яго пакінула. Ён бязвольна павіс на вяроўках, і калі ачуняў, то ўжо ляжаў унізе, і яму ў твар пшыкалі ваду. Далоні і стопы яго былі перавязаныя, цела накрытае чыстай прасцінай. «Як ты?» — заклапочана запытаў Паўла. «Нармальна», — ён ледзь вымавіў гэта патрэскаўшымися вуснамі. Яна нахінулася над ім, углядаючыся яму твар. Яе валасы, шаўкавістыя, доўгія, гліліся на яго, як вада жыцця. «Запэцкаешся», — ціха вымовіў ён, у той жа час праводзячы брудна скрываўленай рукой па яе твары. Яна ўзяла яго далонь і прыціснула да вуснаў. «Усё ж я не памёр». Ён усміхнуўся. «Бог не можа памерці, кахана», — прашаптала яна, цалуючы яго руку. «Бо ж ты Бог, і я гэта ведаю».